Сестра? Сестра Люція, як вельми тішуся тебе почуть. О, ви десь тут побач? Як приємно. А і колькі вас всі три сестри? Ну, то вельми добре, якраз час обіду. Добре, то я все кончу нашу розмову, чекаю вас. Пойду з сестрам говорити, треба подрихтуватися. Сестры, гости до нас едут. Итак, сёння накрываем стол разом. Прыгожы абрус – гэта палова поспеху. Спачатку ставім талерку для другой, а затым наверх талерку для першай стравы. Кладём столовые приборы. Увага! Відэлец кладецца з левага боку, а нож і лыжка з правага боку. Над талеркамі кладём лыжку для гарбаты ці для дэсерту. Ставім кубак. Ён ставіцца ў правым верхнім вуглу над ножом і лыжкай. Апошні пункт – гэта прыгожа складзеныя сурмэты. Итак, апошні кантроль. Усё гатова. І знаходзіцца на сваіх месцах. Засталося толькі дачакацца гасцей. О, як цудоўна ўсе разам сёння змаглі падрыхтаваць гэты прыгожы стол. Але ведаеце, што сёстры прыйшла смс-ка. Сапраўдна мне хтосьці напісаў, што ага, сестра Люцыя. Што піша? Ну вот. Напісала, што змяніліся планы і не заедуць сёння да нас. Іншым разам. То запрашаем усіх вас. Прыходзьце да нас, а таксама вучыцеся накрываць стол разам